На Белсаце навіны коротка пра галоўныя падзеі на раніцу 14 сакавіка. Вітаю. Калі Расія не пагодзіцца прыпыніць агонь на 30 дзён у вайне з Украіною, гэта будзе несуцяшальны момант для сусвету, заявіў прэзідэнт США Дональд Трамп. І ацаніў заяву Владзіміра Пуціна адносна прапанаванага 30-дзённага перамір'я. Ён зрабіў вельмі шматабяцальную заяву, але яна не была поўнай. І так, я б з задавальненнем сустрэўся з ім і пагаварыў, але нам трэба хутчэй з гэтым скончыць. Ведаеце, кожны дзень забіваюць людзей. Напярэдадні падчас супольнай з Лукашэнкам прэс-канферэнцыі ў Маскве Пуцін заявіў, што Расія агулам падтрымлівае прапанову часовага перамір'я. Аднак, паводле яго прынцыповае значэнне маюць, цытата, «нюансы». А менавіта гаранты таго, што ЗСУ не выкарыстаюць часу замірэння для пераўзбраення. Да таго ж Пуцін мяркуе, што спыненне агню мае прывесці да доўгатэрміновага міру. У сваю чаргу Владзімір Зеленскі, каментуючы словы прэзідэнта Расіі, заявіў, што той фактычна рыхтуе адмову ад перамір'я. Путін, звісно, боїться сказати прямо. Пуцін, вядома, баіцца наўпрост сказаць прэзідэнту Трампу, што ён хоча працягваць гэтую вайну, хоча забіваць украінцаў. І таму яны ў Маскве ставяць ідэю цішы такімі перадумовамі, што ўвогуле нічога не атрымаецца, ці не атрымаецца як мага даўжэй. Паводле ж выдання «Вашингтон-Пост», пазіцыя Крамля не прадугледжвае мірнага ўрэгулявання вайны з Украіною раней за 2026 год. Пры гэтым Масква гатовая прапанаваць неразмяшчэнне ракетных комплексаў «Арэшнік» у Беларусі, калі ЗША адмовяцца ад размяшчэння балістычных ракетаў сярэдняй далёкасці ў Еўропе. Напярэдадні Лукашенка заявіў, што Расія пакуль яшчэ не перадала яму «Арэшнікаў». Пакуль Лукашенко ў Маскве працягвае выслужвацца перад гаспадаром Крамля, ягоныя чыноўнікі ў Менску не спыняюцца ў спаборніцтве ліслівасці дыктатару і выбудоўванні культу ягонай асобы. На канцэрце да Дня Канстытуцыі ў сталіцы са сцэны прагучала чарговая прысвечаная Лукашэнку песня. Аўтар кампазіцыі «Наш шлях» бабруйскі шансанье Віталь Гардзей, які раней пісаў на турэмную тэму і прысвячэнні Расіі. – 16 з 27 расійскіх беспілотнікаў за ноч удалося збіць сілам абароны Украіны. Яшчэ 9 дронаў былі знядзеяныя сродкамі радыёэлектроннай барацьбы. Харкаў расійскія войскі за ноч атакавалі тройчы. Паводле мясцовых уладаў пацярпелі 7 асобаў, сярод іх 4 дзяцей. У горадзе Золачаў удары БПЛА прыйшліся па будынку лякарні. У Расіі ж беспілотнікі чарговы раз даляцелі да Масквы. Мясцовыя ўлады паведамляюць пра збіццё 4 дронаў. Іх абломкі ўпалі ў розных раёнах сталіцы і Падмаскоўя. Пашкоджаныя некалькі будынкаў. Адзін з беспілотнікаў упаў за 400 метраў ад трасы, па якой Владзімір Пуцін ездзіць са сваёй рэзідэнцыі ў Крэмль. У Краснодарскім краі беспілотнікі атакавалі нафтаперапрацоўчы завод у Туапсе. Загарэліся рэзервуары з палівам. У Менску закрылі выставу «Беларускі бестыярый», прысвечаную персанажам айчыннай міфалогіі. Экспазіцыя мелася працаваць у сталічнай галерэі мастацтва да 22 сакавіка. Аднак яе тэмай абурыліся праўладныя і прарасійскія актывісты. Адной з першых сваё незадаволенне выказала мастачка Святлана Жыгімонт. Ейную пазіцыю падтрымалі сумна вядомая інфаказачка Вольга Бондарова ды ейны паплечнік Александр Плавінскі. Яны пабачылі ў тэме беларускіх казак, міфаў і паданняў сатанізм і неязычніцтва. Паводле актывістаў на месцы закрытай выставы ўжо рыхтуюць іншую. Са свайго боку аўтары беларускага бестыярыю паведамляюць пра тое, што зробяць аўдыагід па экспазіцыі агульнадаступным. Матчам футбольнага клубу «Менск» і наваполацкага «Нафтану» пачаўся чэмпіянат Беларусі ў найвышэйшай лізе. Стартавы двубой скончыўся перамогаю гасцей сталіцы з лікам 1-2. Паназіраць за першым матчам чэмпіянату на трыбунах стадыёну на вуліцы Маяковскага ў Менску сабраліся паводле афіцыйных звестак 2900 заўзятараў. Гэта паўтарэнне рэкорду наведнасці невялікай арэны. Штопраўда, дасягнуць такога паказніку ўдалося толькі традыцыйным для лукашэнкаўскай сістэмы спосабам. Упраўленне ідэалогіі менскага гарвыканкаму напярэдадні разаслала ў сталічнай арганізацыі ліст з патрабаваннем скіраваць на трыбуны мінімум па 5 работнікаў. Пра развіццё падзеяў апавядзём у вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Захочваю таксама падпісвацца на нашы аккаунты ў сацыяльных сетках, але не забывайцеся пра захады бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».